Блізкае святло фар у дзённыя гадзіны павінны ўключаць аўтамабілісты з гэтага дня і па 5 верасня ўключна. Стартавала рэспубліканская акцыя «Увага, дзеці». Колькасць выпадкаў дзіцячага траўматызму на дарогах павялічваецца пасля канікул. Запланаваны розныя мерапрыемствы па арганізацыі бяспекі школьнікаў. Гэта конкурсы, віктарыны, кінапаказы і спартыўныя заняткі на тэму паводзін на дарозе. Дети, возвращаясь из оздоровительных лагерей сельской местности, иногда забывают про правила дорожного движения. А вместе все водители, взрослые, госавтоинспекция, педагоги, то есть объединившись, напоминают, и, естественно, это приводит к снижению несчастных случаев, которые могут происходить с детьми на дороге. Асаблівую ўвагу надаюць і прафілактычнай працы з бацькамі. Супрацоўнікі ДАІ правядуць тэматычныя сустрэчы ў працоўных калектывах горада.